На роднай старонцы вясна, маляўнічая казка. Струменіцца сонца, святкуецца Божая Пасха. Няхай запытаюць у мамы, у таты іх дзеці, чаму наступае хвіліна маўчання на свеце. Няхай узгадаюць дарослыя мудрыя людзі пра тых, чыя памяць жыве і заўсёды жыць будзе. І прыклад герояў узрушыць маленькія душы. Жыць трэба з любоўю, каб мір на зямлі не парушыць. За Вялікаднем, Пасхай Хрыстовай, перамогі святы слаўны дзень. Мір на свеце — падмурак, аснова для жыцця, дабрабыту людзей. Ёсць у кожнай сям'і незабыўны яркі прыклад героя вайны. Усхвалююць душу напаміны і сагрэе дыханне вясны. Кулічом і чырвоным яечкам разгаўляецца Божы народ. Панад гнёздамі птушкі шчабечуць, адзначаюць дадому прылёт. Пахне, вабіць зямное суквецце, міласць Божая трапіць сюды, дзе малітву за мір ва ўсім свеце ціха ўзняў купалок залаты.